Když jsem poprvé projížděl Běloruskem, měl jsem pocit, že Bůh tady zapomněl postavit hory, kopce a údolí. Všude, kam jsem se podíval, byla jen nedozírná pláň posetá malými vesničkami, bažinami a protkaná koryty řek. Po 3 týdnech, které jsem tady strávil, jsem si uvědomil, že Bůh nezapomněl jen na kopce, ale že zapomněl na celou tuto zemi. Minsk. Šedivé hlavní město plné širokých neudržovaných ulic, nedostavěných domů a otrávených lidí. Zatímco ostatní země bývalého komunistického bloku se snaží co nejrychleji zapomenout na svou minulost po boku Sovětského svazu, v Bělorusku jakoby se zastavil čas. Babky na ulicích se snaží přivydělat si prodejem vajec, věčný oheň plane na počest trudoarmějců, v nehezkých panelových domech si lidé pouštějí estrády sovětského typu a z každého náměstí se pozorně dívají sochy revolucionářů. Vladimír Iljič věčně živý. 70 let totální rusifikace a sovětského teroru zcela zničilo jakékoliv národní povědomí. Душэўнае зрушэнне ў народзе робіць гістарычная памяць. Адраджэнне і ў Беларусі, і ў Чэхіі, і ў Польшчы яно пачыналася тады, калі людзі звярталіся да сваёй гісторыі, да сваіх карэнняў, калі яны ўсведамлялі веліч сваёй гісторыі і трагізм сваёй гісторыі. Калі людзі не мысляць гістарычна, яны проста асацыяльныя. Яны не могуць удзельнічаць у палітыцы. Гэта абавязковая ўмова. І вот Курапаты — гэта месца, якое адлюстроўвае і гісторыю народа, і трагізм. Кожны чалавек, які мае сэрца, ён не можа спакойна з усмешкай глядзець на тое, што было ў Курапатах. Гэта іх абуджае. Zenon Pazňák, předseda konzervativní křesťanské strany Běloruska, historik a archeolog, který se koncem 80. let stal především politikem. Jeden z těch, kteří se snaží znovu vzkřísit běloruské národní cítění. Muž, který posledních 30 let svého života věnoval výzkumu jednoho málem zapomenutého lesa na severovýchodním okraji Minsku. Про Курапаты я даведаўся ў пачатку 70-х гадоў. Я жыў у тым раёне і сустракаўся са старымі людзьмі, якія мне паведамілі пра расстрэлы і пра магілы, якія знаходзяцца ў лесе. І вось тады я гэтыя магілы убачыў, пераканаўся, што сапраўды гэта яны ёсць магілы. Але ў 70-х гадах рабіць нейкія даследаванні археалагічныя ці пісаць пра гэта было немагчыма. Гэта па-першае, што арыштавалі б і знішчылі б, што калі б гэтую таямніцу раскрыць, то яе проста знішчылі б. Яе зрабілі б там стадыён, ці возера выкапалі б штучнае, ці там дом пабудавалі б, ці гаражы. І вот гэта ўстрымала мяне ўвогуле ад распаўсюджання гэтай інфармацыі. Яна была маёй таямніцай, ведалі толькі мае бліжэйшыя сябры. Вот Шмагалёў ведаў, там яшчэ некалькі чалавек. Чакалі свайго часу. І вот гэты час настаў, калі пачалася ў Савецкім Саюзе палітыка перабудовы, пачалі асэнсоўваць па-другому мінуласць і пачалі рыхтавацца да 19-й партканферэнцыі. І тады настаў такі час, што ў чыноўнікаў была непэўнасць, як сябе весці. І вот у гэты час я надрукаваў гэты артыкул, дзе раскрыў праўду пра Курапаты.
Koncem 80. let se i v Bělorusku začala množit lidová shromáždění, která vyjadřovala nesouhlas s jednotnou komunistickou politikou Moskvy. Na zaplněných náměstích se objevily po desetiletí bolševiky zakázané červeno-bílé běloruské vlajky. Коли представники ЕЕ выконаюць 4 патрабаванні, толькі тады ёсць нейкая магчымасць для гістарычнага існавання гэтай партыі. Я назову гэтыя 4 патрабаванні. Першае – гэта асэнсаванне гістарычнага шляху і граху. Другое – гэта пакаянне ў грахах. Трэцяе – гэта суд над канкрэтнымі злачынцамі, якія знішчалі народ, якія тапталі наших людей, якія стварылі курапаты. І чацвёртае патрабаванне – гэта адмова ад злачыннай ідэалогіі, ад антычалавечай ідэалогіі. Калі гэта будзе выкана, толькі тады ёсць нейкія перспектывы. На сённяшні дзень... Zenon Pazniak se stal jedním z vůdců opozice. Tehdy nemohl tušit, že vzkříšené prapory budou za několik let prezidentem Lukašenkem opět zakázány. Netušil, že nová běloruská nomenklatura nebude mít zájem na vyšetření stalinských zločinů. Nemohl ani tušit, že on sám bude vystaven policejnímu tlaku a na jaře roku 1996 bude nucen uprchnout z vlastní země a žít střídavě v polském a americkém exilu. Живе Беларусь! В этой ситуации с куропатами тут была Божая воля просто. Бо коли я анализую зараз, то есть шмат дзіўнага. Існаваў Савецкі Саюз, існавала КПСС, усясільная КГБ, поўная монополія. І яны прайгралі. Гэта для Москвы был шок. И вот теперь ситуация такая, что увесь час вядзецца вайна супроць мяне у прапагандзе расійскай, у камуністычнай, потому что так атрымалася, что маё імя доткнулася двух важнейшых пытанняў, двух важнейшых злачынстваў расійскай палітыкі, якія нарабілі на Беларусі. І ў гэтых двух аспектах яны пацярпелі паражэнне. Это вот адкрыццё курапатаў, выяўленне улікаў. Яны іх злавілі з палічнымі, што называецца. І незалежнасць Беларусі. Значит, это карта мест массовых расстрелов на территории Беларуси с 1920-х по 50-е годы. Значит, здесь нанесено 48 населенных пунктов. Это Минск, областные центры, районные и те населенные пункты, в которых проводились массовые расстрелы. На территории Минска таких 12 мест. Значит, по предварительным подсчетам, самое крупное место – это Куропаты. Значит, я говорю, по разным источникам. Официальная информация заявляет где-то в пределах 3-5 тысяч. По подсчетам исследователей, эта цифра называется не менее 30 тысяч. Другая цифра, которая приводится, порядка 100 тысяч. И вот Зелен, который заявляет 200-250 тысяч расстрелянных урочища Куропатов. Když jsem procházel Kuropatským lesem, měl jsem pocit, že všechny kříže tu stojí nějakým omylem. Čekal jsem rodiny na nedělní procházce, staré houbaře nebo skupiny mladých turistů. Na místo živých jsem ale na každém svém kroku potkával jen ostatky popravených. Так от, даследаванне курапатаў папярэднічала размовы з сведкамі. Я составіў свій спісак сведкаў, я з імі пагаварыў, я іх запісаў, я іх сфотаграфаваў. Вот. І потым правёў археалагічныя раскопкі сам папярэдне, і толькі тады быў надрукаваны гэты артыкул, які з'явіўся проста цудам.
За мяне стала ўся рэдакцыя, там была вялікая барацьба, спынялі паліграфічныя машыны, не давалі друкаваць газету, ЦК КПСС, КПБ, давала загад зняць гэты артыкул, вся рэдакцыя паўстала за мяне, там проста рэвалюцыя была ў рэдакцыі, і гэты артыкул прайшоў. І вот трэба сказаць, што гэты артыкул, вот паведамленне пра курапаты, узварухнула ўсю Беларусь. Это была бомба. Спячае царство прачнулось. Уразіла ўсіх. Гэта я адчуваў сам. Куды я не ездзіў, куды не казаў, людзі усе цікавіліся. І ўсіх гэта ўразіла. І калі мы арганізавалі з моладдзю мітынг у Курапатах 19 чэрвеня, то мы не чакалі, бо была забаронена ўся інфармацыя. Аб'явы не маглі даць. Але ўсё роўна нейкім чынам людзі даведаліся. І прыйшло на край горада больш 10 000 чалавек. Воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, сден невинно убиенных, их же имя Ты, Господи, веси, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем, пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, и во веки веков. Režim prezidenta Lukašenka jakoby vězel svými kořeny hluboko ve stalinském Rusku. Sám Lukašenko se pokouší o spojení bývalých sovětských republik do opětovného svazu, kde by sám chtěl hrát jednu z vedoucích rolí. Jakékoliv připomínky sovětského teroru tedy režim chápe jako útok na své zájmy o dobré vztahy se současným Ruskem. Možná proto se pokouší zahladit jakoukoliv vzpomínku na kuropatské mrtvé a vede středem pohřebiště novou dálnici. Мы люди хрысціянскай цывілізацыі, якія у душе навучаныя паважаць спакой памерлых, паважаць магілы. Не можна знішчаць магілы. А тут адбываецца тое, што супярэчыць нашаму цывілізацыйнаму ўяўленню. Ідзе знішчэнне магіл, ідзе непавага да іх. У нас у народзе неважна, каго хаваюць, і неважна, хто пахаваны, але трэба зняць шапку і маўчаць. І у нас у прыслоўя пра мёртвых ніколі не гаворыцца дрэнна, хоць ён быў дрэнны чалавек, не гаворыцца. І раптам гэта ўсё парушаецца. І раптам паявіліся ўлада, якая гатова пракласці праз Курапаты дарогу і знішчыць магілы. Гэта, безумоўна, выклікае пратэст, супраціўленне цывілізацыйнае, ўжо культурнае, маральнае выклікае супраціўленне. І таму Курапаты ізноў паўторна робяцца, як кажуць, вузлом канфлікту паміж уладай і беларускім адраджэннем, і робяцца асновай новага ўздыму, новага адраджэння. Вот эта улада, это нащадки тых же большевиков. Это ж немагчыма у хрысціянскім свеце, каб на касцях людзей будавалі дарогу. Калі ты тут ведаеш, што тут ляжаць это самае. Перад гэтым улада ў 60-х годах, это савецкая, бальшавіцкая, тут праклала. Там вот далей это самае самасваламі вывозілі косці. Ёсць сведкаў шмат гэтаму, разумееце? Там самыя вялікія таксама пахаванні былі. На тым баку яшчэ ёсць магілы. І прыйдзе час, калі будзе ўсталявана нармальная дэмакратыя ў Беларусі, будзе беларуская ўлада, гэта дарога будзе прыбрана.
Першапачаткова прыйшлося затым сутыкнуцца, ці гутаркі пачалі весціся пра курапаты ў маі 1988 года. Тады група нашых археолагаў спрабавала, ці рабіла захады па тым, каб паспрабаваць знайсці гэтыя магілы ў курапатах, таму што звесткі былі ўжо некаторыя пра тое, што там могуць быць магілы. І мае калегі там ужо спрабавалі гэта рабіць, но, правда, я тады ў гэтых работах не ўдзельнічаў. І ўжо канчаткова я пра гэта даведаўся па сутнасці з публікацыі, якую тады зрабіў Зянон Пазняк, это ў канцы весны 88 года. І летом, у сярэдзіне лета ўжо 88 году, калі я прыехаў пасля раскопак сваіх сюды в інстытут, я сустрэў Зянона Пазняка, і Зянон Пазняк прапанаваў мне працаваць у курапатах. Мы находимся на краю одной из ям, где покоится прах расстрелянных. Примерно вот в такой яме находятся останки от 30 до 80 человек. То есть в зависимости от ямы, вот все эти проседи, как говорится, на местности, это каждой яме останки на глубине 1–1,5 метра. Если поднять грунт, значит мы найдем здесь черепа, кости. И весь этот склон, это примерно получается у нас площадь здесь 10–15 гектар, 300 метров вниз, примерно 400–500 метров в ту сторону, и аналогично с той стороны дороги кругом находятся эти 510 могильных впадин, которые было обнаружено. Вот таких 510 впадин на этой местности. И вот исходя из этого осуществлялся просчет, что, допустим, если в среднем в одной впадине 60 останков, то исходя из того, что умножив 60 на 510, получается, что примерно здесь не менее 30 тысяч. Вот там находится, вот где крест стоит, самое большое захоронение, это вот эта яма, в которой было 372 останка. Вот крест. Вот. Вот это первый. Да? Вон, вдалеке, в лесу. Да. Вот это самое большое яма. Па-першае, трэба сказаць, што адчувалася вельмі вялікая напружанасць тады падчас працы. Так? Мы разумелі, што праца надзвычай такая незвычайная, так? І надзвычай адказная. Таму мы кантралявалі кожны свой крок і кантралявалі іншых, хто быў каля нас. Так і было цяжка працаваць. Калі гаварыць пра тое, што там знайшлі, то тады мы раскапалі 6 магіл. Вось, і мне прыйшлося капаць 2 магілы, і адна з іх, это была 5-я магіла. Это магіла, дзе пахавана было надзвычай многа інтэлігенцыі, хутчэй за ўсё. І чаму? Таму што там было многа акуляраў, і было многа алоўкаў і блакнотаў. Акрамя таго, вот эта магіла была яшчэ магіла, дзе былі расстраляны людзі, в асноўным выхадцы, хутчэй за ўсё, з заходняй Беларусі. І, магчыма, былі сярод іх і палякі таксама. Магчыма, это былі людзі, многія з іх яшчэ і з прыбалтыйскіх рэспублік. То есть стралялі недзе пасля 1939 года у эту магілу. А так, асноўныя знаходкі, якія былі, акрамя астанкаў і касцей і рэштак адзення,
Это, конечно, были речи особистые людей. Это были кубки, щетки зубные, это были портмоне, кошельки там, с монетами, с іншими паперками нейкими. І все гэта ў цэлым былі рэчы такого типу, як медальёны, затым рэшткі нейкіх значкоў і так далей. І увесь гэты набор рэчаў дазваляў вельмі дакладна гаварыць пра дату, калі вот это все адбывалася, так? І мы адназначна тады уже адразу выяснялі, што это адбывалася вот на канцы 30-х гадоў, то есть да пачатку вайны. Конечно ж, про тое, што это былі расстрэлы, было много чарапоў, і чарапы ўсе былі скразнымі адтулінамі, вот, пробитые кулями. Куля ўваходзіла і на выхадзе тоже разрывала частку от черепа. І у некаторых по 2 адтуліны было пробитые, по 3. Зброя была характерная для того часу НКВДистов. Ну, то есть расстрелы велись до войны и органами НКВД. Вот мы уже 3-й год запар будуем народный мемориал, устанавливаем крыжи, прибираем лес, где лежат наши покутники. Принцип наш, мы повинны поставить кожному з наших покутников крыш, а тут, видите, десятки тысяч людей расстреляны. Вот такая наша задача. Это христианская просто традиция, и кожна душа человека, покутника расстрелянного тут повинна быть обособлена в крыже. Мы створяем наш белорусский народный мемориал, закатованным российскими большевиками. Так, ну как, нормально. Нет, и так. Там глянь з того боку. Меморіал ужо існуе. Ён рукотворны, ён творыцца самім народам. Самі людзі, якія згубілі сваіх блізкіх, якія былі расстраляны, ставяць гэтыя крыжы за памяць за расстраляных. І больш нічога не трэба. Гэта магілы павінны паважацца. Крыж над магілай, дарожкі, чысціня, агарожа і цішыня. Вот што павінна быць у Курапатах. Калі рабіць там нейкія пампезныя пабудовы, рабіць нейкі турыстычны цэнтр, каб там вадзіць экскурсіі, гэта савецкі падыход, гэта прапаганда, это то, што зрабілі з Катыні. Это яшчэ пачнуць на гэтым зарабляць грошы і браць заўхадныя білеты. Это ганебна, так не можна, это варварскі падыход. Той падыход, які прапанавалі мы і які ўжо зроблены, это ёсць падыход святы. Ён зыходзіць з культуры і з ментальнасці, з маралі нашага народа. І толькі так павінна быць. А ўсё астальное гэта суета. Я ведаю, что один из моих дядьков расстреляны менавіта тут. Ёсць это мои бабули по бацьку, это самое брат. Ось, и он расстрелян менавіта тут, у Минске. То есть их привозили, притом свидетели, притом из НКВД дают такие показания. Им говорили, садитесь. Они садились на краю ямы, вот она. И ждали. Ну, там 15-20 человек сидит. И в это время НКВДисты с наганами подходили к краю ямы. И вот откуда происхождение в теменную часть. То есть они сидели, свесив ноги в яму, а они стреляли сверху вниз.
И поэтому во многих захоронениях именно вот входные пулевые отверстия в теменной части. Хотя есть и в затылок расстреливали. То есть подводили к яме и в затылок выстрел, он падал туда. Следующего приводили, но большинство вот даже этих НКВДистов показывают, говорят, ну вот следователь задает вопрос, а они сопротивлялись, там нет, говорит, они, вот когда начинали расстреливать, они только просто спрашивали, за что? Это расстреливали расейцы, а не расстреливали белорусы. Прозвішчы многія з іх вядомыя, хто расстрэльваў у курапатах. Так што гэта быў такі цэльны, мэтанакіраваны генацыд пад выглядам камуністычнай ідэалогіі. То на Беларусі не было камуністычнай партыі і не было бальшавікоў. Бальшавізм і камунізм прыйшоў на Беларусь з Расіі. І гэта ўвогуле не адпавядае беларускай ментальнасці. Камунізм, камуністычныя ідэі, камуністычная партыя, гэта ўсё было прынесена Чырвонай арміяй. Toto je fotografie Viktora Gončara, bývalého předsedy ústřední volební komise, který se přidal k opozici. 16. září 1999 záhadně zmizel. Toto je podnikatel Anatol Krasovsky. Měl smůlu. Byl přítelem Gončara a tak 16. září 1999 zmizel spolu s ním. Jurij Zacharenko, bývalý ministr vnitra Lukašenkovy vlády, požíval velkého respektu u policistů a stal se tak prezidentovi nebezpečným. Zmizel 17. května 1999. Dmitry Zavadsky, prominentní novinář, který měl přístup k prezidentu Lukašenkovi, zřejmě získal informace, které mít neměl. Zmizel 7. července 2000. Někdy to vypadá, jako by se historie neustále opakovala. Možná někde na okraji Minsku vzniká nějaký nový, málem zapomenutý les. Jen o něm ještě nevíme.